Прывітанне, паважанае спадарства. Сёння я хочу пагаварыць з вами о нас, беларусах. Многія ў нас лічаць, што такія, якія мы зараз, мы былі заўсёды, што это в нашай натуры, што нам галоўнае, абы не было вайны, абы была чарка і скварка, і абы нас не чапалі. Аб гэтым нам гавораць і суседзі некаторыя чаму-то нас так успрымаюць, і у нас з тэлеэкранаў, і нават наш гімн. Мы беларусы, мірныя людзі. А цікава, выглядае, што мы не проста мірныя, спакойныя людзі, а што мы пафігісты, нам глубоко на ўсё насраць. Нават недавно такі вядомы чалавек, як Віталій Гуркоў, выдаў, што а чаму бы нам не вступіць у склад Расіі, і от тады б мы паглядзелі, ці мы сапраўды дастойныя сваёй краіны, ці мы не беларусы, а гаўно. На яго тады наехалі канкрэтна, а калі вдумацца, такія ж думкі не ў аднаго яго. Такія думкі фактычна у ўсіх думаючых беларусаў, которые асабліва выязджаюць за межы нашай краіны, которые бачаць, як бывае па-іншаму. Да што там гаварыць? Такія думкі былі нават пасля першых маіх доўгіх і далёкіх паездак ва ўкраіну ў мяне ў самога. Ведаеце, калі я ездзіў паказаць адзін раённы цэнтр Рэшэцілаўку к чалавеку, который мяне першы раз бачыў, да яшчэ у той час, калі было абвешчана вайсковае становішча на вялікай частцы ўкраіны, калі я выбары здымаў, мяне заўсёды калбасіла. А чаму, чаму? Я заўсёды суседзяў магу знайсці, хто мне падкажа, дапаможа. Хто, выдаткае на мяне кучу часу, а ў нас не. Я пачаў таксама гаварыць, што беларусы поўная фігня і т.д. і т.п. Рэальна былі ў мяне такія думкі, прямо як у таго ж Гуркова. Ще цепляла то, што з беларускай мовай я роўна том же самым адчуваў сябе в разы лепш, чым у сябе дома. Я нават пра гэта, дарэчы, в апісанні будзе спасылка на мой допіс з Фейсбуку, дзе я напісаў: свой сярод чужых, чужы сярод сваіх. Але калі я вяртаўся в сакавіке этого года дадому, здарылася адна цікавая штучка. Я калі ехаў, і рашыў чаму-то, ехаў праз Утрыцк, і рашыў чаму-то, што расплаціцца за квіток, там перасаджваешься с украинского дизеля на наш дизель, уже наша бригада, проходишь после этого контроль и едешь до дому. И решил чему-то, что расплатиться карткой можно за той же квиток. Я был упевнений, не ведаю чому, у меня мозг отключило цалком. Я был упевнений, что у меня нема зусім наявных грошей. И вось, калі пачалі правяраць кантралёры, да мяне, ну что, квіток є, нема. Ну тады вам штраф. Чого штраф? Я ж у вас купіць збіраўся. А вы що, мяне такую здоровую не бачили? Дакладней маленькую. Там была такая одна контролерка, такая 1,90 м, крыху по габарытам, хоць і прыгожая жанчына, з жартам. Ну і я пачаў наязджаць, што зразу бачна, що не украінцы з нашими, як з нашими. І тут бачу некія дзве дзяўчыны, маладыя гадоў каля 30, два хлопца сядзяць і нешта пытаюць у той кантралёркі. Сколькі? Ну, фіг його ведае, пытаюць. Тут яна называе суму, якраз колькі каштуе мой квіток. Я гляжу, яны пачынаюць збіраць манеты, даюць кантралёркі, і да мяне даходзіць. Ёж маё! Яны ж мне квіток купляюць. Купілі. І потім сказали: от бачиш, не всі білоруси кепські. Пам'ятай это. Это був перший випадок, коли я задумався, а все ли так, як подається на самой справі? Потім я почав цікавитися, шукати історичні звістки, шукати успомини людей 90-х, 80-х, 60-х, 20-х годов. Почав
з людьми уже вельмі сталага веку гаварыць. І пачаў бачыць, што ўсё даволі не так, як здаецца насамрэч. І пачаў цікавіцца, а чаму ж беларусы, калі яны былі не зусім такія, сталі вот такія забітыя, ціхія пафігісты. І вось, в ближайший час я пачну серыю роликаў, в которой буду аналізаваць і па сваім думкам шукаць, што, як, чаму, якія мы былі, калі мы былі, дзякуючы чаму мы такімі сталі. Калі цікава эта тэма, пішы камент, стаў падабайку і глядзі мае відэа в эту тэму наступныя. Але не забывай і мінулыя мае відэа. Там я лічу, є што-то цікавае для кожнага. Да пабачэння!